Добрый вечер, шановні сім'ї. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Дякую. Шановні сябри, поважані делегати, поважані чальці Могилевської місцевої ради, дозвольте чергове посядження Могилевської місцевої ради другого скликання об'явити відкритим. Поважані сябри, шановні чальці громади, по-перше, я б хотів особисто від себе, як старшиня громади вучнів, і у тим ліку від вас, від чальців Могилевської місцевої ради другого скликання, повіншувати забранням у склад Мінської городської ради другого скликання чальцов громады Артема Шлапакова и Павла Шамко. Давайте воплесками повітаем их з обранням на гэтыя адказныя пасады. Калі ласка. Дякую. Я упэўнены, што новоабраныя чальцы Мінскай рады прынясуць шмат корысти, шмат плёну нашей организации. Мы будем проводить посяджение рады больше частей, у тым ліку з вашим, з удзелам усіх вас, чальцоў Могилевской мясцовай рады. Я упэўнены у тым, что разом з вами мы ажыццявім тыя планы, тыя задачи, якія мы поставили перед собой. Хотел бы так само выказать надею на то, что агульнаорганизационная рада будет больше часто збираться на посяджении, больше часто мы будем обмярковывать наши планы, и больше часто мы будем ажыццяўляць тое, что поставили перед собой. Я еще раз хочу павіншаваць чальцоў Мінскай мясцовай рады забраннем и подякаваць им за удзел у гэтых выборах. Ну и заканчиваючы казаць на гэтую тему, варта адзначыць, что чальцы рады з'яўляюцца и вашими коллегами. З адным чальцом рады вы контактавалі непасрэдна, калі ён нядаўна прыязджаў у наш райкам. И я спадзяюся, что тыя зносіны, якія мы наладзілі паміж радамі, яны будуць захаваны. Але асноўным пунктам повесткі дня, дзеля якога мы сабраліся сёння, з'яўляецца часовае прыпыненне палітыкі пашырэння шэрагаў. З верасня месяца мы пачынаем істотна новы курс па умацаванні школьнага самакіравання, па ажыццяўленні таго, што мы прынялі ў рамках канферэнцыі па пытаннях школьнага самакіравання. Усе тыя прапановы, якія мы сабралі ў адзіны ліст, якія былі прапанаваны у тым ліку і вамі, мы частку з гэтых прапаноў вынесем на суд простых вучняў. Прапануем ім паглядзець на гэтыя прапановы і паставім іх, скажем так, на абмеркаванне простых вучняў, якія не састаўляюць нашу грамаду. Ужо агульнаарганізацыйныя напрамкі, яны, я лічу, спыняць сваё існаванне, і у гэтым накірунку мы будем працаваць. Таму заклікаю вас, шановныя сябры, падтрымаць сённяшні наш праект. І не толькі па гэтаму.
Зараз мы павінны таксама прызнаць, што палітыка пашырэння шэрагаў на дадзены момант і ў мінулым нават на 2 месяцы яна не праводзілася. Мы з шчырасцю, з адказнасцю прызнаем гэта. Я лічу, што вы за мной будзеце згодныя пры галасаванні. Таму прапаную усе нашыя планы, якіх няма, ці акрамя адзінай паездкі ў Осіповічы, перанесці на жнівень 2019 года. Менавіта тады, можа, у нас і будзе больш часу, можа, мы ажыццявім гэта. Таму, шановныя сябры, прашу падтрымаць гэты праект. І далей мы потым ужо пяройдзем да абмеркавання райкамаўскага жыцця. Шановныя сябры, на галасаванне выносіцца пастанова аб часовым прыпыненні палітыкі пашырэння шэрагаў грамады да жніўня 2019 года. Просьба падтрымаць гэты законопроект. Прошу галасаваць. Хто за, прошу падняць рукі. Аднагалосна, дзякуй. Дзякуй. Шановныя сябры, гэтым рашэннем мы выступілі з аб'ектыўнасцю, аб'ектыўна выступілі і падышлі да гэтага пытання. Зараз жа бы я хацеў, шановныя сябры, з вашага дазволу, больш падрабязна выступіць па жыцці Магілёўскага районнага камітэта. У нашых планах ажыццявіць паход у Магілёўскі драматычны тэатр. Таксама мы плануем ажыццявіць яшчэ одну паездку ў Оршу і яшчэ цэлы шэраг мерапрыемстваў, якія мы абмяркуем потым ужо на пленуме Магілёўскай мясцовай рады. І ў гэтым я хочу сказаць, мы павінны ўжо завяршаць, рабіць вынікі жыцця Магілёўскага районнага камітэта за гэтыя 3 гады. Ужо ў жніўні мы зробім такія вывады, што мы зрабілі за лета, што мы зрабілі за мінулыя 3 гады. Але зараз нам застаецца жыць, яшчэ раз жыць. Таму, калі ласка, шановныя сябры, прапаную вам падумаць над тым, якія у першую чаргу мерапрыемствы мы павінны ажыццявіць. Я хацеў бы выразіць падзяку ўсім тым, хто удзельнічаў у месячніку па уборцы тэрыторыі недалёка адсюль, у вёсцы Мікалаёўка 2. І спецыяльна для вас, для удзельнікаў гэтага месячніка, мы зладзім паход у забаўляльны парк. Таму, шановныя сябры, я б хацеў падзякаваць вам за удзел у гэтым месячніку, за той унёсак, які вы зрабілі менавіта там, на гэтым полі, на гэтай ніве. І пажадаць поспехаў у далейшым жыцці Магілёўскага районнага камітэта. Калі казаць пра вынікі, ужо завяршаць маю прамову, то тут трэба сказаць таксама аб тым, што шмат чаго мы яшчэ не зладзілі і шмат чаго мы павінны яшчэ зладзіць. Але дзякую вам за тое, што сёння сабраліся, дзякую за тое, што прыбылі на пасяджэнне Магілёўскай мясцовай рады. Дзякую за ўвагу. Дзякуй. Шановныя сябры, дазвольце чарговае пасяджэнне Магілёўскай мясцовай рады другого склікання грамады вучняў былі закрыты.